Музыка, якая абсалютна нікога не пакідае абыякавым. У ёй смутак, любоў, традыцыя, ды нешта яшчэ неназоўнае. У Менску пачаўся першы фестываль клязмерскай музыкі, на які яшчэ можна паспець. Александра Дорская. Песні смутку і любові, клезмерская музыка, габрэйскі фальклор, папулярная паўсюль, але ў Беларусі традыцыя амаль забытая. А дарэмна лічаць арганізатары першага ў нашай гісторыі фестывалю «Літвак», які сабраў музыкаў з США, Польшчы, Украіны ды Аўстрыі. Именно в Беларуси было очень много евреев, это были активные еврейские общины. К сожалению, этого нет. И единственное, что может возродить это, что живет еще, это музыка. Паколькі габрэі жылі ва ўсёй усходняй Еўропе, клезмерская музыка увабрала ў сабе розныя традыцыі, ды сталася большай, чымся проста фальклор. Нам присуще и ощущение любви, и страдания, печали, грусти, одиночества. И это все передается в клезмерской музыке. Она как бы одной рукой держится за классическую музыку, я так чувствую. Второй рукой она держится за джаз. Я так говорю просто потому, что я приехал из Чикаго, и я вижу, насколько эта музыка легко, она как мнется, как глина. Як і шмат хто з выканаўцаў клезмерскай музыкі, Алекс Кофман – эмігрант з Беларусі. Арганізатары адшукалі і беларускія гурты, пакуль іх на фэсце толькі 4, але ўсё наперадзе. Узнаўляе забытая і сама назва фэсту. Літвакамі называлі каранных габрэяў, якія жылі на землях былога Вялікага княства Літоўска. Таму яшчэ важна, каб мы лакальна знаёмілі людзей з гэтай традыцыяй. Вось ва ўсім свеце ведаюць габрэяў цяперашняй Беларусі як літвакоў. Заўтра, 8 лістапада, у 16 выступяць замежныя хедлайнеры. Уваход на фестываль бясплатны, таму прыходзьце танчыць і смуткаваць пад песні габрэйскага народу. Александра Дорская, Белсад. Сёння Александра Дорская сочыць для нас за падзеямі кінафэсту «Лістапад», рэпартаж з закрыцця якога ў эфіры ўжо заўтра. А 5 снежня ў сталіцы пачнецца 5-й фестываль дакументальнага кіно пра правы чалавека «Watch Dogs». Сёлета навінкі не толькі на экране, але і ў арганізацыі. У фэста з'явіцца конкурс, а сустрэчы з аўтарамі пачаліся ў Менску ўжо. Галіна Абакунчык. Яна скончыла прэстыжную кінашколу ў Варшаве і вярнулася рабіць кіно. «Месца любові» – дакументальны фільм пра тое, як мусіць змяніцца жыццё інвалідаў. Любоў Зямцова пакажа ў конкурснай праграме фестывалю «Watch Dogs». У фільме галоўныя героі – гэта людзі з інваліднасцю, але маёй мэтай было тое, каб глядач не ўспомніў пра гэта, каб глядач думаў, так гэта ж пра мяне, гэта пра мае адносіны. У беларускай праграме фільмы Андрэя Куцілы, Ігара Чышчэні, Галіны Адамовіч і шмат каго яшчэ. Упершыню «Watch Dogs» зладзіць конкурс нацыянальнага дакументу, грошы на прэмію збіраюць талакой. А пераможцу абярэ народнае журы. Будзе наладжана глядацкае галасаванне пасля кожнага фільма беларускай праграмы і фаварыты гледачоў атрымаюць эту прэмію. Зменшыць адлегласць паміж рэжысёрамі ды гледачамі і пакліканыя сустрэчы кава з рэжысёрам, якія «Watch Dogs» распачаў за месяц да пачатку фэсту. Наперадзе сустрэча з рэжысэрамі, чые працы бяруць удзел у конкурсе. Права человека являются как бы тем маркером, который подсвечивает белорусское общество и те проблемы, которые нас как раз сейчас волнуют. Фэст дакументальнае кіно «Watch Dogs» пройдзе 5-13 снежня. Галіна Абакунчык, Белсад. У Бабруйску тым часам і скончыўся фестываль нацыянальнай драматургіі. Тэатры былі розныя, але аўтары толькі свае беларускія. Пра найлепшых сёлетніх драматургаў распавядзе Алесь Саматкан, які фестываль у Бабруйску наведаў. Фестываль нацыянальнай драматургіі імя Дунін Марцынкевіча, тэатральная візітоўка Бабруйску, 7-й раз прэзентаваў найноўшыя спектаклі сучасных драматургаў. Тэатральны форум мае статусу рэспубліканскага, але даўно выйшаў за межы Беларусі. І менавіта замежны тэатр «Залатыя вароты» з Кіева з інсцэнізацыяй «Тата, ты мяне любіў» паводле Дмітрыя Багаслаўскага атрымаў прыз за найлепшы спектакль і перамог у конкурснай праграме. Былі спрэчкі, было вельмі складана, таму што ўсё ж такі я лічу, што спектакль і кіеўскі, і наш беларускай драматургіі яны на высокім узроўні. Рэжысёр пераможнага спектаклю Стас Жыркоў прэзентаваў яшчэ адну інсцэнізацыю «Гэта мы» паводле кнігі Андруся Горвата. Цікаўнасць да беларускай драматургіі творца вызначае не толькі геаграфічным суседствам. У нас одни с вами травмы постколониальные, и нам с вами нету другого способа, как вместе их решать.
Поэтому вот как только мы решим наши все постколониальные, постимперские проблемы, так, наверное, этого вектора и не будет. Прыз за найлепшую рэжысуру атрымаў эпічны спектакль рэспубліканскага тэатру беларускай драматургіі «Сірожа», рэжысура Александра Гарцуева паводле п'есы Юліі Чарняўскай. У намінацыі «Найлепшая п'еса сучаснага аўтара» другі раз запар перамог драматург Дзмітрый Багуслаўскі з творам «Ціхі шэпат сыходзячых крокаў». Алесь Саматкан, Белсад. Унікальнае выданне, прэзентаванае ў новай арт-прасторы ў Берасці «Кансерва». Каталог «Мадэрнізм у брэсцкай архітэктуры 1921-1939», які падрыхтавалі валанцёры арганізацыі «Брэсцкі канструктывізм». Прысвечаны ён 18 будынкам у стылі мадэрнізму з дакладным апісаннем гісторыі і мноствам здымкаў. Мала хто ведае, што менавіта ў Берасці знаходзяцца найбольш у Беларусі будынкаў у стылі мадэрн. З 20-30-х гады 20-го стагоддзя ў Берасці было рэалізавана больш за 100 праектаў мадэрнізму. І зараз на сённяшні момент амаль усе будынкі захаваліся амаль. І калі вось проста шпацыраваць па Берасці, па цэнтральнай часткі, больш такіх умоўна спальных раёнах, можна знайсці перліны проста мадэрнізму берасцейскага. Значна цікавей гуляць па горадзе, калі гэта горад з гістарычнай перспектывай, дзе можна нешта адчытаць, гісторыю гэтага горада. Не просто паглядзець вось на гэтыя шыльды там сецёвых забегалавак, а яшчэ можа ўразіцца вось глыбінёй культуры. Асновай выдання сталі архіўныя дакументы Дзяржаўнага архіву Берасцейскай вобласці. Асабліва цікава глядзець на першасныя планы будынкаў і звяраць іх з рэчаісным станам гарадскіх каштоўнасцяў, які, дарэчы, знаўцы ацэньваюць як даволі добрый. Унікальны каталог мае тыраж 800 асобнікаў. Тым часам запрашаю вас з Берасця ў Парыж. Яго жыццё магло быць бліскучым. Нашчадак графа Анры Тулус-Латрек мог стаць вайскоўцам, юрыстам альбо лекарам. Але ён увайшоў у гісторыю як выбітны мастак, чые плакаты і карціны славілі бесклапотнае і шыкоўнае жыццё так званай прыўкраснай эпохі – Бель-эпок. Дух Мулен Руж цяпер у Гомлі, а дэталі ў Алега Рудавусава. Праз дзіцячую траўму ён не вырас вышэй за 152 сантыметры, але стаўся выбітным мастаком-постімпрэсіяністам, маючы асноўнае – талент, працаздольнасць і выдатнае пачуццё гумару, уключна з самаіроніяй. У 20 гадоў нашчадак графскага роду Лётрек сышоў з дому на Манмартр, у баемны раён Парыжу, поўны кавярняў, кабарэ, салонаў і рэстаранчыкаў. Сярод цыркачоў, артыстаў, прастытутак і сутэнёраў ён адчуў сябе вольным, а героі Манмартру сталіся натхненнем Тулюз-Лётрека як мастака. Лично мне очень импонирует та легкая ирония, которая всегда присуща этому художнику. Тот баланс такой простоты восточной. Это связано с его увлечением японской культурой и, в общем-то, японской живописью и графикой. И, конечно, его взгляд на такой достаточно для нас неизвестный кусок жизни Парижа конца 19 века. Фінал звышнасычанага жыцця трагічны. Тулюз-Лётрек памёр у 37 гадоў на руках у сваёй маці ў радавым замку ад пранцаў і алкагалізму. Да прызнання і славы мастак, якога пры жыцці не надта цанілі крытыкі, не дажыў некалькі гадоў, а ягоныя працы паслужылі адпраўным пунктам для жывапісу ар-нуво. На выставе ў Гомлі можна ўбачыць больш за 50 літаграфіяў. Для нашего города это, конечно, вельмі важная падзея, потому что высокое мастацтва – это наш крок у европейскую культуру. Потому что зараз розныя матылькі, крокодилы, копіі егіпецкага искусства, яны не фармуюць тую культуру, тую высокую культуру, да якой мы павінны цягнуцца. Разгледзець спадчыну творчага генія гомельцы змогуць да канца гэтага года. Алег Рудавусаў, Белсад. І застаемся пры выяўленчым мастацтве. У новіс слова знаёмае ўсім, хто мастацтвам цікавіцца, бо суполку заснаваў у Віцебску Казімір Малевіч, і ён жа прыдумаў чорны квадрат. А вось што было далей і пасля квадрату, і пасля уновісу, даведваўся на адной выставе Віктар Старавойтаў. Яму слова. Выставу прывезлі з музею гораду Пушкіна, які спецыялізуецца на творах ленинградскага авангарду 20-го стагоддзя. Гэтак званыя нефармальныя кірункі мастацтва шасцяком не віталіся дзяржавы. Мы стремились смотреть не на политический ответ художника, не на какие-то его личные амбиции или коммерческие цели, а в первую очередь желание
найти свой собственный мир, создать и донести его до людей. Принципы авангарду ў Віцебску заклал Казімір Малевіч. У 1919 годзе стваральнік супрэматызму сабрал групу вучняў і мастацкае аб'яднанне «Уновіс». Улетку 1922 Малевіч перабраўся ў Петраград, дзе стварыў і ўзначаліў Дзяржаўны інстытут мастацкай культуры «Гінхук», які стаў лагічным працягам «Уновісу». Вот есть такое понятие в цифре исходники. Так вот, если на искусство перевести, вот это исходники. Гінхук стал актыўным антаганістам рэалізму, што і вырашыла лёс установы. У выніку даносу пра контррэвалюцыйную дзейнасць вучэльню закрылі. Творы вучняў Малевіча амаль не захаваліся, але захаваўся ўплыў і так званы след, які прасочваецца ў творчасці наступнікаў. Выстава ў Віцебску – вынік даследавання гісторыі Гінхуку. Мы сумели проследить эти работы 30-е, 40-е годы и вплоть до настоящего времени. Барацьба з прадметнасцю, выхад з ілюзорнага, паверхневага бачання прасторы. Малевіч заявіў нуль, ад якога і спрабавалі адштурхнуцца ягоныя вучні. Паўстаў новы кірунак у мастацтве – жывапісна-пластычны рэалізм. Зачастую мы все говорим, так это нарицательно, там черный квадрат. А когда мы сейчас сталкиваемся с культурой, которая была следующим шагом после Малевича, мы ее не знаем. Кароткае жыццё «Уновісу» стало этапам у гісторыі сусветнага авангарду, спарадзіўшы цэлы шэраг радыкальных зменаў мастацтва. Віктор Старавойтаў, Белсад. Калі па вуліцы ідзе падлетак з гучным агрэгатам пад пахаю, адкуль на ўсю вуліцу чутно тэхна альбо рэп, гэта пераважна раздражняе. А калі ўявіць, што замест тэхна – Моцарт. Не, гэта не фантастыка, гэта магілёўскі эксперымент. У музычны тралейбус запрашае Вольга Васильева. Дверы зачиняются. Поўнаю неспадзяванкаю для магілёўцаў сталася классичная музыка, якая пачала гучаць у троллейбусах. На данный момент играет 40 отрывков из композиций. Это самые знаменитые и произведения из Моцарта, Бетховена, Баха, Вагнера. Проект «Дорожная рапсодыя» нарадзіўся ў цэнтры гарадскіх ініцыятываў, а падтрымаў яго Магілёўскі тралейбусны парк нумар 1. Цяпер у 50 троллейбусах пассажиры могуць слухаць классичную музыку. Доказано учеными и успокаивает, и настраивает на позитивный лад. Так и это самый нейтральный жанр музыки, который практически никто не будет против. Класіка гучыць паміж прыпынкамі і чаргуюцца з гукавою рэкламаю. Працягласць невялікая, усяго ад 20 до 30 секундаў. Можно включать, чтобы это не мешало объявлению водителя, остановок. Она после трудового рабочего дня очень успокаивает. Чем реклама, так лучше, конечно, классическая музыка. Она приятнее. Былі і тыя пасажыры, што супраць любога гукавога шуму. Але каментаваць на камеру яны адмовіліся. А аўтары «Дорожнай рапсодыі» збіраюць водгукі аб праекце, каб адпаведна з імі пашыраць ці змяняць рэпертуар. Вольга Васильева, Магілёў.